Ваши королевские милости, ваши королевские высокости, сябры Нобелевского комитета, шановные гости. З вялікім хваляваннем выпадае мне гонар выступіць тут на ушанаванні лаўрэатаў прэміі міру 2022 году. Сярод іх і мой муж Алесь Беляцкі. На жаль, ён не можа прыняць узнагароду асабіста, ён за кратамі ў Беларусі. Таму я стаю за гэтай трыбунай. Хачу выказаць вялікую падзяку нарвежскаму Нобелевскому камітэту, рашэнне якога умацавала Алеся у гатоўнасці стаяць у сваёй праўдзе і дае надзею усім беларусам, што можна разлічваць на дэмакратычную салідарнасць у барацьбе за свае правы. Дзякуй усім, хто падтрымліваў Алеся, яго сяброў і яго справу усе гэтыя гады і падтрымлівае цяпер. Шчыра віншую Цэнтр грамадзянскіх свабод і міжнароднае таварыства «Мемарыял» з заслужанай узнагародай. Алесь і ўсе мы усведамляем, наколькі важна і рызыкоўна выконваць місію праваабаронцаў, асабліва ў трагічны час агрэсіі Расіі супраць Украіны. Не толькі Алесь у турме. Тысячы беларусаў, дзесяткі тысяч рэпрэсаваных, зняволеных за сваю грамадзянскую пазіцыю знаходзяцца там. Сотні тысяч вымушаны уцякаць з краіны толькі таму, што хацелі жыць у дэмакратычнай дзяржаве. У Беларусі, на жаль, ужо гадамі працягваецца вайна ўлады супраць уласнага народу, мовы, супраць дэмакратычных каштоўнасцяў. Пра гэта гавару тут з болем і перасцярогай, бо сённяшнія палітычныя і ваенныя падзеі пагражаюць Беларусі стратай дзяржаўнасці і незалежнасці. На жаль, улада размаўляе з грамадствам толькі пры дапамозе сілы, гранатаў, дубінак, электрашокераў, бясконцых арыштаў і катаванняў. Пра нацыянальны кампраміс альбо дыялог няма размовы. Пераследуюць дзяўчат і хлапцоў, жанчын і мужчын, непаўнагадовых і людзей сталага ўзросту. У беларускіх турмах уладарыць нечалавечае аблічча сістэмы, асабліва для тых, хто марыў быць свабоднымі людзьмі. У такой сітуацыі невыпадкова, што за дэмакратычнае перакананне і праваабарончую дзейнасць улады арыштавалі Алеся і яго паплечнікаў з праваабарончага цэнтру «Вясна-96». У вязніцах Марфа Рабкова, Валентин Стефанович, Владзімір Лабковіч, Леонід Судаленко, Андрэй Чапюк і іншыя праваабаронцы. Другія зараз яшчэ пад следствам і пракурорскімі абвінавачваннямі, трэція вымушаны былі эміграваць за мяжу. Але створанага звыш 25 гадоў Алесем і яго аднадумцамі праваабарончага цэнтру «Вясна-96» не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Алесь не змог перадаць на волю тэкст свайго выступу. Ён паспеў сказаць мне літаральна пару сказаў. Таму падзялюся з вамі ягонымі думкамі, і гэтымі, і запісанымі раней.
Гэта фрагменты яго ранейшых выказванняў, твораў, разваг. Тут яго думкі аб мінулым і будучым Беларусі, аб правах чалавека, аб лёсах міру і свабоды. То перадаю слова Алесю. Так бывае, што людзі, якія найбольш цэняць свабоду, часта пазбаўлены яе. Я ўспамінаю сваіх сяброў, праваабаронцаў з Кубы, Азербайджану, Узбекістану. Я ўспамінаю сваю духоўную сястру Насрин Сатудэ з Ірану. Я захапляюся кардыналам Язэпам Чэнем з Гонконгу. Зараз у Беларусі тысячы людзей знаходзяцца за кратамі па палітычных матывах. І яны ўсе мае браты і сёстры. Нішто не зможа спыніць прагу людзей да волі. Тут зараз у турме уся Беларусь. Сядзяць журналісты, палітолагі, прафсаюзныя лідары. Сярод іх багата маіх знаёмых і сяброў. Суды працуюць як канвеер. Асуджаных развозяць па калоніях, а новыя хвалі палітзняволеных займаюць іх месца. Гэта прэмія належыць усім маім сябрам-праваабаронцам, усім грамадскім актывістам, дзесяткам тысяч беларусаў, якія прайшлі праз біццё, катаванне, арышты, турму. Гэтая прэмія ўзнагарода мільёнам беларускіх грамадзян, якія выступілі ў абарону грамадзянскіх правоў. Яна падкрэслівае тую драматычную сітуацыю, якая склалася з правамі чалавека ў краіне. Недавно у меня адбыўся кароткі дыялог. Калі на волю спыталіся ў мяне, а я і так вольна, у душы, адказаў я. Мой вольны дух лунае панад вязніцай і над кляновым лістом абрысаў Беларусі. Я зазіраю сабе ў сярэдзіну, і здаецца, што мае ідэалы не змяніліся, не страцілі каштоўнасць, не патускнелі. Яны заўжды са мной, я ахоўваю іх, як магу. Яны адлітыя з золату, і іх не бярэ іржа. Мы хочам уладкаваць сваё грамадства як больш гарманічнае, справядлівае і спагаднае, дабіцца незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Марым, каб яна была утульнай і прывабнай для жыцця. Гэта ідэя высакародная, сугучная агульным для свету цывілізацыйным уяўленнем. Мы ж не марым пра нешта надзвычайнае. Мы хочам усяго толькі людзьмі звацца, як казаў наш класік Янка Купала. Тут і павага да саміх сябе і да іншых, тут і правы чалавека, дэмакратычны лад жыцця, беларуская мова і нашая гісторыя. Я рана пачаў крытычна ставіцца да савецкай рэчаіснасці. Сярод іншага сутыкнуўся з рэзкім абмежаваннем ужывання беларускай мовы, з палітыкай дебеларусізацыі, якая праводзілася тады, ды праводзіцца цяпер. Ранейшая каланіяльная залежнасць Беларусі засталася, а ў выніку і пагроза для існавання беларусаў як народа. Драматычная памылка аддзяляць правы чалавека ад каштоўнасцяў ідэнтычнасці і незалежнасці. У незалежніцкім падпольным руху я з 1982 года, фактычна з 20 гадоў. Яго задача дабіцца дэмакратычнай, незалежнай Беларусі, у якой бы паважаліся правы чалавека. Не можа быць Беларусі
без дэмакратыі і не можа быць правоў чалавека без незалежнай Беларусі. А грамадзянская супольнасць павінна валодаць такой ступенню незалежнасці, якая гарантуе бяспеку асобы ад злоўжыванняў улады дзяржавы. Я веру, бо ведаю, што мінае ноч і надыходзіць ранак. Я ведаю, што нас неўтомна штурхае наперад, дык гэта надзея і мара. Мартин Лютер Кінг заплаціў за сваю мару жыццём, яго застрэлілі. Мая плата за маю мару меншая, але ўсё роўна за яе даводзіцца плаціць. Я не шкадую ні кроплі, бо мая мара вартая таго. Мае ідэалы сугучныя з ідэаламі маіх старэйшых сяброў і духоўных настаўнікаў чэха Вацлава Гавала і беларуса Васіля Быкова. Абодва яны прайшлі праз вялікія жыццёвыя выпрабаванні. Абодва багата чаго зрабілі для сваіх народаў і культуры. Абодва змагаліся за дэмакратыю і правы чалавека да апошніх хвілінаў свайго жыцця. Немагчыма, каб на пустым поле адразу вырас добры ўраджай. Поле трэба угнойваць, камяні прыбіраць. А тое, што пакінула ў Беларусі камуністычная ўлада за 70 гадоў, можна назваць выпаленай зямлёй. Былі часы ў канцы 80-х гадоў, калі мы літаральна ведалі адзін у аднаго ў твар, але на пачатку 90-х з'явіліся тысячы і дзесяткі тысяч. 9 жніўня 2020 году у Беларусі прайшлі прэзідэнцкія выбары. Масавыя фальсіфікацыі прывялі да таго, што людзі выйшлі на вуліцы. У двубоі сышліся дабро і зло. Зло добраўзброенае, а з боку дабра толькі нечуваныя для краіны мірныя масавыя пратэсты, якія збіралі сотні і тысячы людзей. Улады напоўніцу запусцілі рэпрэсіўны механізм катаванняў і забойстваў. Рамана Бондаренкі, Вітольда Ашурка і многіх іншых. Гэта найвышэйшы і нечуваны па сваёй жорсткасці ўзровень рэпрэсіяў. Людзі праходзяць праз неймаверныя катаванні і пакуты. Камеры і турмы больш нагадваюць савецкія грамадскія прыбіральні, дзе людзей трымаюць месяцамі і гадамі. Я абсалютна супраць таго, каб жанчыны знаходзіліся ў турме. А ўявіце, як ім даводзіцца ў турме Беларусі, у гэтым філіяле пекла на зямлі. Выказванні Лукашенка пацвярджаюць, што выканаўцам дадзены карт-бланш, каб праз страх спыніць людзей. Але грамадзяне Беларусі патрабуюць справядлівасці. Яны патрабуюць, каб тыя, хто ўчыняў масавыя злачынствы, былі пакараныя. Патрабуюць свабодных выбараў. Ніколі ўжо Беларусь і беларускае грамадства не будуць ранейшымі, калі былі цалкам звязаныя па руках і нагах. Людзі прачнуліся. Зараз перманентная барацьба дабра і зла разгарнулася ледзь не ў чыстым выглядзе ва ўсім рэгіёне. Халодная сцюжа з усходу сутыкнулася з цеплом еўрапейскага рэнесансу. Мала быць адукаваным і дэмакратычным, мала быць гуманным і міласэрдным. Трэба ўмець бараніць свой набытак і сваю айчыну.
Недарэмна ў сярэднявеччы паняцце айчыны было тоесным паняццю свабоды. Я дакладна ведаю, якая Украіна задавальняла б Расею і Пуціна. Не самастойная дыктатура. Такая, як сённяшняя Беларусь, дзе не чуваць голасу прыдушанага народу. Расійскія вайсковыя базы, велічэзная эканамічная залежнасць, культурная і моўная русіфікацыя – вось адказ, на чыім баку Лукашенка. Улады Беларусі незалежныя толькі ў той ступені, у якой ім дазваляе Пуцін. І таму трэба змагацца супраць інтэрнацыяналу дыктатараў. Я праваабаронца, і таму прыхільнік негвалтоўнага супраціву. Я не агрэсіўны па натуры чалавек. Імкнуўся заўсёды гэтак паводзіць сябе. Аднак я таксама добра разумею, што дабро і праўда павінны умець абараняць сябе. Як магу, трымаю мір у сваёй душы, гадую яго, як далікатную кветку, адганяю злосць і малюся, каб рэчаіснасць не прымусіла мяне адкапаць даўно закапаную сякеру і бараніць праўду з сякерай у руках. Мір. Няхай мір застанецца і застаецца ў маёй душы. А 10 снежня мне хочацца паўтарыць для ўсіх. Не бойцеся. Гэта тое, што сказаў у 80-е папа Ян Павел II, калі прыехаў у камуністычную Польшчу. Больш ён нічога тады не сказаў, але хапіла. Я веру, бо ведаю, пасля зімы наступае вясна. Я цытавала Алеся Беляцкага і завяршу выступ воклічамі ягонай душы. Свабоду беларускаму народу. Свабоду вясне. Жыве Беларусь!